Багатыя маляўнічай разнастайнасцю нацюрморты, жывыя быццам размаўляюць з гледачом палотны, казачныя мастацкія мініяцюры, тонка і натуральна перададзеныя краявіды. Тэматыка выставы «Урачыстасць жыцця» цалкам адпавядае кожнай карціне. Варыяцыі гэтай самай урачыстасці ў мастацкім увасабленні Святланы Руденко захопяць нават самага раўнадушнага гледача. Почему торжество жизни? Потому что бы ни случилось в нашей жизни, всегда превалирует потом добро. И все в любом случае закончится торжеством жизни. Дарэчы, сярод брэсцкай публікі з'явілася нямала прыхільнікаў творчасці мінчанкі, у тым ліку сярод прафесійных мастакоў. Цікаўны факт, сама аўтар шматграннай калекцыі палотнаў, зусім не мастачка са стажам, як здаецца на першы погляд. Яе захапленню ўсяго 4 гады. А вось асноўнай справе жыцця амаль 30. Менавіта столькі гадоў Святлана прысвяціла прафесіі ўрача-хірурга. У такой нелёгкай справе яе аддушына мастацтва. Это психотерапия. Кто-то кричит, кто-то поет, кто-то танцует. Я рисую. Приблизительно раз в неделю надо написать работу. Некоторые работы, конечно, пишутся долго в силу их технологического процесса. Да такіх адносіцца «Нож пад Дняпром». Унікальнасць гэтай карціны ў тым, што ў ёй выкарыстаны толькі 2 фарбы. Апісалася яна зусім не пензлем, а звычайнай ватовай палачкай. І такіх унікальных работ у Святланы Руденко нямала. Всю свою профессию она вкладывала в людей. Она хирург. Она сегодня это торжество жизни продолжает в своих картинах. Сегодняшняя наша выставка, она открывает традицию нашего Союза художников и мастеров, Центра биокультуры, по персональным выставкам. Общие выставки у нас в этом году уже было 7. Вот в этом году 2-я персональная выставка. У творчасці самой Святланы Руденко гэта другая па ліку персанальная выстава, але па словах самой мастачкі усвядомленая і сур'ёзная. Брастаўчанам прадстаўлена 51 работа, над стварэннем якіх яна працавала апошнія 2 гады. Экспазіцыя будзе працаваць у гатэлі «Эрмітаж». Софія Бережная, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».